Сардэчна запрашаем на дыскусію. Калі мы, ведаеце, вывучаем гісторыю таго, як адбываюцца нейкія маштабныя сацыяльныя зрухі, напрыклад, як пашыраецца новая імперыя ці як радыкальная ідэалогія раптам захоплівае цэлы кантынент, мы звычайна шукаем пэўныя чарцяжы. Стратэгіі, планы бітваў. Менавіта, нейкія бачныя структурныя заваёвы. Усё гэта нагадвае такую вялізную геаграфічную карту, дзе вялікія чырвоныя стрелкі упэўнена паказваюць кірунак экспансіі. Але калі мы пачынаем разглядаць гісторыю раннехрысціянскай супольнасці праз прызму матэрыялы, які мы сёння абмяркоўваем, Гэта каментары Марі-Наэль Табю ад 14 мая 2023 года, так? Так, дакладна. Так вось, калі мы глядзім праз гэтую прызму, гістарычная карта становіцца, нашмат складэнейшай. Ого! Я б нават сказаў, яна не проста ускладняецца. Яна літаральна ламае нашы звычныя ўяўленні пра тое, як увогуле ідэі набываюць уладу над светам. У кропку. І вось тут узнікае, бадай, цэнтральнае пытанне нашай сённяшняй размовы. Як менавіта тэкст Табю бачыць працэс распаўсюджвання веры ў, ведаеце, абсалютна варожым свеце? Што стала ключом да іх выжывання і, што больш важна, росту? Вельмі цікавае пытанне. Я са свайго боку буду даказваць, што матэрыялы выразна дэманструюць мадэль актыўнай і структурнай экспансіі. Я пераканана, што знешні ціск і ўсе гэтыя гістарычныя крызісы разглядаюцца тут як галоўны рухавік для, даволі гнуткіх інстытуцыйных змен. Супольнасць не проста цярпела, а яна стратэгічна адаптавалася. А моя пазіцыя палягае ў тым, што такі ваш погляд, гэта, ведаеце, спроба нацягнуць выключна сучасную бізнес-логіку поспеху на з'яву зусім іншага парадку. Сапраўды, іншага парадку. Абсалютна. Калі мы уважліва учытваемся ў сутнасць гэтых каментарыяў, мы бачым вельмі пасіўны, глыбока ўнутраны падход да сведчэння. Мадэль, якую прапануе тэкст, яна абапераецца на асабістую трансфармацыю. Гэта такая ціхая надзея, якая дзейнічае як схаваная сістэма. Яна змяняе свет не праз внешнія заваёвы ці маркетинг, а выключна знутры. Што ж, давайце тады адразу звернемся да фактаў з матэрыялу. Возьмем гісторыю з кнігі дзеяў апосталаў. Тэкст там не пакідае ніякіх сумневаў, што распаўсюджанне ідэі была вельмі нават дынамічным гістарычным працэсам. У якім сэнсе? Вось глядзіце, мы бачым парадаксальную сітуацыю ў Ерусалеме. Супольнасць падзелена. Ёсць эліністы-яврэі з дыяспары, якія размаўляюць па-грэцку, і ёсць тыя, што размаўляюць на арамейскай. І пасля забойства Стэфана пачынаюцца жорсткія ганенні, скіраваныя, што важна, менавіта на эліністаў. Гэты крызіс вымушае іх бягчы. Так, яны сходзяць, але... Але што робіць структура? Яна імгненна трансфармуецца. Філіп, які, ведаеце, да гэтага моменту быў абраны выключна для адміністрацыйнай працы? Так, ён літаральна кіраваў размеркаваннем ежы для ўдоў. Вось, а тут ён аказваецца ў Самарыі і не хаваецца там у ценю. Ён пачынае адкрыта прапавадаць, рабіць цуды, збіраць вялікія натоўпы. Вы апісваеце гэта так, нібы Філіп быў нейкім рэгіянальным менеджерам, якога проста перавялі ў іншы філіал кампаніі. Таму што мадэль паводзінаў тут сапраўды вельмі падобная. Гэта стратэгічная рэакцыя на гістарычны выклік. І звярніце ўвагу на тэкст. Працэс зусім не хаатычны. Ерусалімская інстытуцыя надзвычайна хутка рэагуе і дасылае Пятра і Яна, каб легітымізаваць гэтую працу Філіпа. Гэта каардынаваная, вельмі актыўная экспансія. Яны выкарыстоўваюць крызіс як каталізатар для росту. Ведаеце, ваша аналогія з карпорацыяй гучыць даволі эфектна, але я б сказаў, яна хібіць у самым корані, таму што яна проста блытае прычыну і наступства. То быць, што вы маеце на ўвазе? Тое, што вы апісваеце, гэтае геаграфічнае перамяшчэнне і інстытуцыйныя крокі, гэта толькі дэкарацыі. Гэта сцэна, не больш за тое. Калі мы паглядзім на тое, як матэрыялы аналізуюць першае пасланне Пятра або Евангелія ад Яна, мы ўбачым самае ядро гэтага працэсу, а яно ляжыць выключна ў плоскасці ўнутранага стану чалавека. Але ж яны дзейнічалі вонкава. Пачакайце. Тэкст літаральна фармулюе правіла ранняга сведчання. Не гавары, пакуль цябе не спытаюць, але жыві так,
каб цябе спыталі. Гэта маўклівае цярпенне. Акцэнт там робіцца на захаванне чыстага сумлення і здольнасці адказваць агрэсарам з лагоднасцю. Ніякіх стратэгій захопу новых рынкаў. Уся гэтая дынаміка, якую вы называеце экспансіяй, кіруецца не інстытуцыяй, а ўнутраным духам. Духам параклетам, які жыве ўнутры вернікаў. Вы называеце гістарычны кантэкст дэкарацыямі, але я ўпэўнена, што без гэтых дэкарацый п'еса проста ніколі б не адбылася. Без ганенняў на эліністаў пасланне так і засталося б закрытым у мерах Єрусаліма, яны былі проста мясцовай іўдзейскай сектай. Ну, гэта здагадкі. Гэта логіка тэксту. Таму варожасць тут — гэта не фон, гэта неабходны інструмент. Давайте яшчэ раз вернемся да аналогіі з карпарацыяй. Калі на хатнім рынку глобальнай кампаніі пачынаецца крызіс, дзяржаўны ціск, яна вымушана змяніць мадэль, каб выжыць. Яна ідзе в іншыя краіны, таму што старыя сталі небяспечнымі. І вы лічыце, што Філіп дзейнічаў менавіта так? Абсалютна. Ён мяняе функцыю з адміністратара на прамоўтэра, таму што, як зазначаецца ў каментарыях Таб'ю, місія вызначаецца патрэбамі супольнасці. Гэта найвышшы ўровень прагматызму. Яны бралі знешні ціск і рабілі з яго трамплін. Тое, што вы называеце прагматызмам і выкарыстаннем ціску, сам матэрыял апісвае ў зовсім іншых катэгорыях. Гэта ніякі не бізнес-крызіс. Свет, паводле тэксту, вядзе своеасаблівы судовы працэс проти вучняў, а праз іх супраць самой ісціны. Судовы працэс? Серьёзна? Менавіта так, это падаецца. Гістарычны крызіс, вось гэтыя ганенні, пра якія вы кажаце, гэта фізічная праява глобальнага духовнага суда. І вось што тут важна ў гэтым судзе? Вучні ўвогуле не абараняюцца юрыдычнымі ці палітычнымі метадамі. Хто прыходзіць ім на дапамогу? Той самы дух параклет. Ну, дух — гэта тэалагічны канцэпт. Але ён мае практычнае вымеранне. Гэтае грэчкае слово літаральна азначае адваката, абаронцу, таго, хто стаіць побач з абвіняваным падчас суда. Вы сцвярджаеце, што перамога адбываецца таму, што Філіп геаграфічна захапіў Самарыю. Але тэкст кажа іншае. Перамога адбываецца ў той самы момант, калі вучні усвядомліваюць, што зло не з'яўляецца фатальным. Геаграфія цалком другасная. Калі ў вас ёсць гэты ўнутраны абаронца, які знішчвае ваш страх перад смерцю, вам уже не патрэбна ніякая структурная адаптацыя. Вы уже перамаглі. Добра, дапусцім, галоўная бітва адбываецца ў свядомасці. Я магу гэта прыняць. Але нават калі мы згаджаемся з ідэяй пра гэты містычны ўнутраны судовы працэс, як тады мы павінны ўзаемадзейнічаць з фізічным светам вакол нас? Простое самае ціхае сведчанне. Але ж вы робіце акцэнт на ўнутраным спакоі і маўчанне, а тыя ж самыя матэрыялы патрабуюць грандзіознага, вельмі бачнага дзеяння. Давайте звернем увагу на тое, як аналізуецца 65-й псалом. Там гісторыя выразна разбіваецца на этапы. Спачатку ідзе зыход з Егіпта. Так, гэта вялікі гістарычны цуд. Не проста цуд, гэта маштабная, эпічная, фізычная вызваленчая аперацыя. Я б нават сказала, што гэта зовсім не пра ўнутраны стан душы яўрэев, гэта быў рэальны пераход праз мора, якое ператварылася ў сушу. А потым тэкст рэзка пераходзіць да будучыні, дзе ўся зямля павінна пакланіцца Богу. І тут робіцца надзвычайна важны націск. Аўтарка кажа, што гэтае будучае вызваленне ўсяго чалавецтва рэалізуецца толькі тады, калі мы яго, цытую, «горача жадаем» і выкарыстоўваем сродкі для яго рэалізацыі. Выкарыстоўваць сродкі. Ну, гэта шырокае паняцце. Але гэта дакладна не падобна на маўклівае сядзенне ў куце. Гэта прамы заклік да актыўнай мабілізацыі. Гэта інструкцыя па пабудове стратэгіі, я вам так скажу. Вось тут я з вамі кардынальна не згодзен. Вы неяк чапляецеся за гэтую фразу «выкарыстоўваць сродкі» і адразу ж яе інтэрпрэтуеце праз прызму экспансіі, ледне ваеннай кампаніі. Але давайте глыбей паглядзім на тое, якія менавіта сродкі прапануе гэты тэкст. У аналізе паслання Пятра прапануецца метадалогія, якая, надведайце, цалком разбурае вашу тэорыю бачнага дзеяння. Сапраўды, і якая ж гэта метадалогія? Тэкст цытуе прарока Ісаю, малюючы ідэальнага слугу. Там сказана: «Ён не будзе крычаць, не падвысіць голасу». Нашы слухачі могуць слушна падумаць: пачакайце,
Як маўчанне увогуле можа быць сродкам супроць рымскіх мячоў ці агрэсіўнага натоўпу? Гэта ж гучыць абсалютна контрінтуітыўна. Гэта выдатнае пытанне. Як гэта працуе псіхалагічна? Давайце паразважаем. Калі хтосьці нападае на вас, фізычна ці славесна, ён чакае адной з двух рэакцый. Альбо вы будзеце адбівацца, і тады ён мае апраўданне для далейшай агрэсіі, альбо вы будзеце ўцякаць у страху і гэтым пацвердзіць яго ўладу. Класычная рэакцыя «бі» або «бяжы». Менавіта. Але Пётр кажа пра трэці шлях – адказваць з лагоднасцю і павагай, захавоўваючы пры гэтым поўную годнасць. І ведаеце што? Гэта ламае когнітыўны сцэнар агрэсара. Калі ён бачыць, што яго гвалт не выклікае ў вас ні ненавісці, ні панікі, ён літаральна сутыкаецца з уласнай жорстокасцю твару ў твар. У тэксце прама гаворыцца, што мэта такога падходу прымусіць праціўнікаў адчуць сорам за іх паклёп. Пачакайце, вы сапраўдзе лічыце, што сораму дастаткова, каб зменіць магутную імперыю? Так, таму што гэта стварае ідэальную глебу для навяртання. Тэкст выкарыстоўвае такое паняцце, як евангелізацыя праз кантамінацыю. То бок заражэнне? Дакладна, праз заражэнне. Гэта вам не прамы маркетинг і не мабілізацыя нейкіх сіл. Уявіце сабе грыбніцу ў лесе. Вы ж не бачыце, як яна расце так. Яна не робіць шуму, не будуе нейкіх вежаў, але яна паступова зусім нябачна пранізвае ўсю глебу і ў адзін цудоўны дзень увесь лес змяняе сваю экасістэму. Людзі пераймаюць павадзінкі хрысціян проста таму, што бачыць гэтую неймаверную аўтэнтычнасць. Гэта такі вірус любові, які распаўсюджваецца сам па сабе. Ведаеце, метафора з грыбніцы, яна, канешне, вельмі паэтычная, але яна зусім не вытрымлівае сутыкнення з рэальнай сацыялогіяй. Я б сказала, калі б гісторыя абапіралася толькі на індывідуальнае, вось гэтае маўклівае сведчанне ў сэрцы асобных людзей, гэтая грыбніца проста загінула б разам з першым пакаленнем вернікаў. Чаму гэта? Таму што чалавечая памяць надзвычай кароткая. Калі все такое пасіўнае і ўнутранае, як тады матэрыялы таб'ю, тлумачаць надзвычайную важнасць інстытутаў, рытуалаў і калектыўных традыцый. Да чаго вы хіліце? Я хочу вернуть вас да таго ж самага раздзела аб псалмах і перадачы веры. Там вельмі падробна апісваецца, як яўрэйскае дзіця вучыцца вере. І ведаеце што? Яно не сядзіць у лесе і не назірае за вашай грыбніцай. Гэта метафора, я ж кажу. Яно не займаецца індывідуальнай медытацыяй, яно вучыцца менавіта праз павольнае пранікненне ў структуру. Гэта шматлікія калектыўныя рытуалы, гэта рэлігійныя святы са строгім рэгламентам, паломніцтвы і выразна структураванае сямейнае жыццё. Больш за тое, у тэксце прама крытыкуецца небяспека індывідуалізму ў нашым сучасным свеце. З гэтым я не магу спрачацца. Так. Там сказана, што для перадачы веры нам неабходна, цытую, ажывіць нашы супалносныя сувязі. Навошта ідзеі патрэбныя рэлігійныя свята ці інстытуцыя? Таму што паўтарэнне стварае когнітыўныя каляіны. Верніку жыццёвай неабходна структура, якая захавоўвае памяць групы. Без гэтай вонкавай, ведаеце, архітэктурнай падтрымкі любы ваш унутраны опыт проста рассейваецца. Я мушу прызнаць, гэта ваш самы моцны аргумент сёння. Супалносная памяць і інстытут сапраўды адыгрывалі ключавую ролю. У старым запавеце так, 100% быў шацёр сустрэчы падчас пераходу праз пустыню, быў той самы велічны храм у Іерусаліме. Гэта ўсё былі масіўныя, бачныя калектыўныя структуры, дзе нібыта фізычна прысутнічаў Бог. Вось менавіта. Але ці звярнулі вы ўвагу на тое, які каласальны тэалагічны і сацыялагічны зрух апісваецца ў каментарыі да Евангелія ад Яна? Вы маеце на ўвазе абяцанне духа падчас апошняй вячэры? Менавіта! Тэкст фіксуе поўны гістарычны разрыв з той мадэлью, якую вы толькі што так горача абаранялі. Христос абяцае, што цяпер прысутнасць Бога больш не будзе прывязаная да нейкіх канкрэтных будынкаў, храмаў ці геаграфічных цэнтраў. Ён кажа: «Дух праўды застанецца з вамі і будзе ў вас». Адбываецца радыкальная інтэр'ерызацыя. Я думаю, нашым слухачам трэба крыху растлумачыць, што вы маеце на ўвазе пад гэтым тэрмінам у данным кантэксце. З задавальненнем.
Інтэр'ерызацыя тут азначае, што вера перастае быць геаграфічнай або інстытуцыйнай з'явай. Яна нібыта пераязджае непасрэдна внутр самога чалавека. Яна робіцца партативнай. Калектыўная памяць, пра якую вы казалі, святы, рытуалы, традыцыі, яна сапраўды стварае асяроддзе, такі своеасаблівы посуд. Але без гэтага ўнутранага духа любы інстытут ператвараецца проста ў пустую абалонку. Гэта тэатр, які нікога не здольны пераканаць. Ну, не зовсім пустую. Але гэта не ядро. Таму сапраўднай сілай, што рухае гісторыю наперад, застаецца небачная асабістая трансфармацыя, а не захаванне вонкавай структуры. Супольнасць можа страціць храм, можа быць зусім пазбаўлена сваіх святаў падчас тых самых ганенняў, але яна ўсё адно выжыве, таму што інстытуцыя цяпер знаходзіцца ў серцы кожнага асобнага верніка. Выдатнае тлумачэнне партатыўнасці веры. Згодна. Але я бачу ў гэтым вельмі слабае месца. У чым жа? Нават калі мы прымаем, што вера стала глыбока ўнутранай, сам тэкст не дазваляе ёй там і заставацца. Звярніце ўвагу на вельмі канкрэтную мэту гэтага духа, якую паказвае аўтарка. Свет не ведае духа праўды, таму што ён яго, не бачыць. І якая высновак робіцца з гэтага? Гэта што, нагода для манаскай ізаляцыі ці унутранага самадасканалання? Не. Але ж і не нагода для... Тэкст звучыць як прамая дырэктыва. Свет не ведае, вам трэба зрабіць так, каб ён яго пазнаў. Вы ж разумееце, што гэта наўпрост патрабуе дзеянняў сацыяльнага характару. Але якіх менавіта дзеянняў? Выхаду вонкі. Вернікі не могуць проста ўзяць і схаваць гэтага свайго ўнутранага абаронца ў кішэні і ціхенька жыць далей. Яны павінны стаць інструментамі, праз якія ён праяўляецца ў грамадстве. І для гэтага зноў патрэбна каардынацыя. Я ўсё ж не бачу тут маштабнай каардынацыі. Давайте вернемся да самага пачатку да Філіпа ў Самарыі. Ён стаў паспяховым зусім не таму, што проста стаяў і маўчаў, выклікаючы ў самарыцянам нейкі сорам. Ён актыўна прапаведаваў, ён ацаляў. І больш за тое, інстытуцыя ў асобе апосталаў прыйшла да яго, каб афіцыйна праз фізычны акт ускладання рук перадаць гэтага духа новым вернікам. Гэта структурованы, абсалютна фізычны акт перадачы сілы. Гэта і ёсць тая самая актыўная экспансія, інфраструктура веры, якая актыўна захоплівае новыя тэрыторыі. Ведаеце, калі вы зводзіце ўсё выключна да захопу тэрыторый і інфраструктуры, вы зноў, прабачце, страчваеце сутнасць. Тэкст сапраўды заклікае зрабіць так, каб свет пазнаў ісціну, гэта факт, але метадалогія цалком супрацічыць логіцы, якую вы прапануеце. У матэрыялах есть вельмі трапная цытата Паўла VI, якая ідэальна резюмуе мой падход. І што ён кажа? Ён кажа: «Нашым сучаснікам патрэбныя сведкі, а не настаўнікі». Што гэта азначае практычна? Гэта азначае, што слоўныя аргументы, бліскучыя прапаведніцкія кампаніі ці дэманстрацыя структурнай магутнасці – гэта ўсё проста больш не працуе. Свет не ўспрымае іх. Як тады свет можа пазнаць духа? Толькі праз тое, як хрысціяне ставяцца адзін да аднога і да сваіх ганіцеляў у штодзённым жыцці. Гэта гучыць крыху ідэалістычна. Гэта рэальнасць тэксту. Варожасць немагчыма пераадалець контратакай або стварэннем паралельнай магутнай інстытуцыі. Варожасць руйнуецца толькі ўсведамленнем таго, што зло ўжо пераможана Хрыстом. Верніку больш не трэба змагацца зброяй гэтага свету нейкім піарам, стратэгіямі ці геапалітыкай. Яго адзіная зброя – гэта яго надзея, якой ён дзеліцца толькі тады, калі яго жыццё становіцца настолькі незразумела прыгожым, што людзі самі пачынаюць задаваць пытанні. Ведаеце, нягледзячы на нашы сапраўды глыбокія разаходжанні ў тым, як мявета працуе гэты механізм, ці гэта архітэктура актыўнага пашырання, якую бачу я, ці гэта ваша грыбніца ціхай прысутнасці, мы ўсё ж падашлі да аднаго надзвычайна важнага аспекту, у якім абодва падходы супадаюць. Праўда? Цікава, у чым жа? Каментарі Таб'ю катэгарычна адмаўляюць песімістычны погляд на свет, супольнасць ні ў якім разе не замыкаецца ў сабе з ненавісцю да наваколных. О, так. Так, это ключавы момент, які дакладна нельга абмінуць. У тэксце вельмі выразна і, я б сказаў, лінгвістычна дакладна тлумачыцца, што само слова «свет» у біблейскім кантэксце, яно не мае пежаратыўнага адцення.
Я думаю, варта растлумачыць гэта для нашых слухачоў, каб мы былі на адной хвалі. Што значыць не мае пежаратыўнага адцення? Вядома. Гэта азначае, што слова «свет» не выкарыстоўваецца як абраза, як нейкі брудны тэрмін або як сінонім чагосьці безнадзейна сапсаванага і асуджанага на знішчэнне. З боку Хрыста ці яго вучняў няма ніякага, ведаеце, паражэнства ці пагарды. То бок яны не адмаўляюцца ад яго. Наадварот, мэта палягае выключна ў тым, каб выратаваць гэты свет, удыхнуць у яго новае жыццё, а не ізалявацца ад яго ў бункеры і чакаць яго гібелі. Гэта кардынальна адрознівае данную філасофію ад любой таталітарнай ідэалогіі, якая, як правіла, заўсёды будуецца на ненавісці да чужынцаў і пастаянным пошуку ворагаў. Гэта сапраўды глыбокая выснава. Што ж, падсумоўваючы сваю пазіцыю сёння, я ўсё ж такі застаюся перакананай, што матэрыялы паказваюць нам супольнасць, якая проста не магла б выжыць без актыўнай і гнуткай структуры. Каб перажыць крызісы, такія як ганенні, і ператварыць іх у магчымасці для распаўсюджання веры на новыя тэрыторыі, для ўсяго гэтага патрабуецца калектыўная каардынацыя, захаванне памяці праз рытуалы і інстытуцыйная адвага. Я вас разумею. Унутраны спакой – гэта, канечне, важнае паліва, але без магутнага, бачнага гістарычнага рухавіка, без стратэгічнай рэакцыі на выклікі, гэтае паліва проста згарела б упустую. Гісторыя рухаецца праз дзенне і праз інстытуты, якія нясуць ідзею праз стагоддзі. Ну, а для мяне аналіз гэтых каментарыяў даказвае зусім адваротнае. Сіла супольнасці, яе здольнасць змяняць цывілізацыі палягае менавіта ў адмове ад звычайных інструментаў улады ці нейкай структурнай экспансіі. Рэальная трансфармацыя адбываецца выключна на мікраўзроўні. Вы маеце на ўвазе асобу. Так. Гэта маўклівае сведчанне, гатоўнасць прымаць удары без помсты і перш за ўсё прысутнасць духа ў сэрца асобнага чалавека. Гэта той самы вірус аўтэнтычнасці, які нябачна змяняе саму тканіну грамадства, прымушаючы варожы свет спачатку спыніцца ў здзіўленні, потым адчуць сорам, а ўжо потым і захапіцца гэтай сілай. Структуры і інстытуцыі заўсёды другасобныя. Яны ўзнікаюць потым, выключна каб абслугоўваць жыццё, якое ўжо нарадзілася ўнутры. Што ж, гэта пакідае нас з фантастычным пытаннем для роздуму. Калі ідэя сапраўды пачынае захопліваць свет ці то ў першым стагоддзі, ці то сёння, што больш вызначае яе поспех? Дакладны архітэктурны план яе распаўсюджвання, сістэма рэагування на крызы і інстытуты? Ці ўсё ж яе здольнасць маўкліва быццам грыбніца ўкараняцца ў свядомасці людзей, ламаючы шаблоны агрэсіі сваёй лагоднасцю? Так, і мы вельмі радзім нашым слухачам самастойна звярнуцца да саміх каментарыяў Марыны Эльтабю. Там вы знойдзеце яшчэ вельмі шмат гістарычных і сацыялагічных дэталяў пра культуру ранняй хрысціянскай супольнасці, якія мы, на жаль, проста не паспелі абмеркаваць сёння. Чытайце, аналізуйце і рабіце ўласныя высновы. Дзякуй, што былі з намі.